Мамачка! Мамачка! Мама! Слово гэтае амаль ва ўсіх мовах свету гучыць падобна. Бо цэлы сусвет замяшчае. І калі б была воля моя, пачаў бы іба азбуку менавіта з літары М. як і ўсё на свеце. Усё ў нас пачынаецца З маці. Усё ад маці, усё з-пад матчынага сэрца. І пакуль б'ецца сэрца гэтае, жыве яно толькі клопатам і страхам за дзяцей. Як яны? Што з імі? Ці добра ім, ці светла ім? Матка-вар'ятка часта паўтарала мне мая маці. Прайшлі гады, не стала роднага мне чалавека, і толькі тады я зразумела сэнс гэтага народнага афарызма. Толькі маці можа думаць пра дзяцей сваіх. Пакуль жыве маці, датуль мы сябе ў любым узросце дзецьмі адчуваем. Ёсць каму жаліцца, ёсць перад кім хваліцца. Памірае маці, адны застаёмся, старэем адразу, болючы ўспрымаем крыўды ад сваіх дзяцей. тыя крыўды, якія мы матулям чынілі і не заўважалі гэтага па прычыне свайго эгоізму. Маці адна. Маці незаменная. Маці адна, як радзіма. Радзіма таксама жаночага роду. І таксама, калі волю мела, увяла абавязковае правіла граматы усяго свету. Пісаць гэтыя два словы толькі з вялікай, з прыпісной літары і толькі ў пачатку сказа. Няма тых крамак, дзе прадаюць мамак. На жаль, і гэты выраз прыходзіць жорстка ў свядомасць тады, калі няма ўжо каму сказаць гэтае кароткае і вечнае слова. Пакуль жыве маці, вечная нас здаецца. Як у першы раз хадзіць навучыўся. Вырваўся малы з матчыных рук. Адбегся ад маці, так і да апошняга развітання. Адыходзіць. Ад'язджае, Адлятае з родных мясцін. ад турбот, Ад парад. Ад заўваг маці. у яго справы, у яго клопы. Нам думаецца, маці ж нікуды не ўцячэ. І праз гады будзе вяртаць себе народныя мясціны на матчыны сцежкі смутак. З табою будзе віна, што ты не пачуў апошняга слова, што ты не прыспеў. А мог пачуць, а мог паспець. Мітусня будзённасці засталася, не стала галоўнага ў тваім жыцці. Маці. Калі б ты не пытаў, у маці заўсёды ўсё было. Ёй не патрэбныя былі ні грошы, ні падарункі похапкам набыты ў халоднай краме, дзе можна ўсё купіць, апрача ласкі матчынай, апрача журботнай усмешкі яе. Да цябе не даходзіла, што лішняя хвіліна, якую ты пабыў дома, для маці даражэй за ўсе дарункі перадарункі. Гэтай хвіліны пазней стану для цябе скарбам, над якім будзеш скнары трэсціся, успамінаць, прыгадваць, усё да драбніцы. Маці цёплая, слаба на паленай хаце, бо не дровы ў печ сагрэлі яе, а словы твае, увага твая. З першых свядомых хвілін маці самая прыгожая. А спрабуйце малому сказаць што-небудзь благое пра маму ягоную. Нездарма ёсць прытча пра савянятка, што выпала з гнязда. Колькі прыгожых птушак яму не паказвалі, а ён паўтараў толькі адно: «Мая мама прыгажэйшая!» І супакоіўся, калі ўрэшце прыляцела самая прыгожая для яго птушка — сава. Свет матулі. Ён бясконцы. Ён таямнічы сваёй прадомнай неабдымнасцю. Ён з намі да апошняга ўздыху. Наша радасць і туга. Наша спадчына. Ты вырас, ты самастойны, як здаецца табе. Но колькі ўрачоў не будуць адслухваць цябе, а ніхто з іх
Ніводзін з іх з такой дакладнасці не вызначыць ні тэмпературы тваёй, ні пульсу твайго, ні біцця сэрца, што ўпершыню узварухнулася пад матчыным сэрцам. Маці зробіць гэта ў імгненне, толькі руку прыклаўшы да лба твайго, толькі вуха прытуліўшы до грудзей тваіх. Калі не спрыняў ты мову родную з матчыных вуснаў, з перша крыніцы, ніколі ты не адчуеш слова, дзе кожны гук ад матулі. Мова родная, таму і завецца Матчынай! Матчынымі вачамі глядзім мы, матчынымі вачамі бачым і добрае, і ліхое. А матуля заўсёды хоча, каб ні парышынкі, чэрствасці і грубасці, абразы і знявагі не запало ў дзіцячае вока, у вочы яе, якімі яна яшчэ доўга глядзіць на іншых. Цяпло матчыны адданасці, цяпло матчыны самаахвярнасці. Пакуль грэе но сэрца дзяцей, датуль чалавек Чалавекам будзе!